Вот зараз у Беларусі час я вельмі часта бачу паралелі з польскім военным становішчам. Маецца на ўвазе час моцных рэпрэсій, калі нельга падняць галаву, калі ніякая грамадская актыўнасць або палітычная немагчымая па сутнасці. Moim zdaniem tutaj paralela pomiędzy На мою думку, паралель паміж 1980 годам у нас і цяпер у Беларусі хібная. У Беларусі ўзор тэрору ўсё яшчэ большы. У нас самы жорсткі прысуд, які выдаў суд военно-марского флоту ў Гдыні, быў на пачатку военнага становішча, і гэта было бадай 10 год турмы. jak ja słyszę, że o Statkiewiczu nie było... Калі я чую, што пра Міколу Статкевіча нічога не вядома з 600 дзён, як піша Марына Адамовіч. У Польшы такое проста не магло адбыцца. Каб 600 дзён нічога не было вядома. Нават калі 6 дзён нічога не ведалі, гэта ўжо была вялікая мітусня. У 2020-2021 годах у Беларусі у турмы садзілі жанчын, у якіх былі малыя дзеці. У Польшы такога не было. Калі б пасадзілі, то і праз месяц бы вызвалілі. Nawet zamknęli, to wypuścili po miesiącu.